Эпізод 2. На машынку. На захадзе ўсё пылала. Там выбухнуў вулкан фарбаў і плынню колераў заліваў гарачы фон неба. Перамяняліся і перапляталіся ў панараме прыроды немагчымыя для ўзнаўлення колеры. Пунцовы, залаты, фіялетавы, блакітны безупынна пераліваліся ў сотнях адценняў і тонаў. Урэшце, быццам стомленае гэтай феерыяй барваў, неба пачало блякнуць. Вечар яшчэ раз пачырваніў усю зямлю крывавым пурпурам, а пасля, пераходзячы ў ружовы і фіялетавы, згас. Восеньская ноч нясмела, сарамліва пачала паказваць свае скарбы. Вось пачалі пералівацца на небасхіле першыя з іх, і ўрэшце ўсё неба шчыра і пераможна рассмяялася зоркамі. Яся і Ігнат паволі ішлі трактам на Радашковічы. З сабою яны неслі фанерную скрыню, куды склалі ўсе прылады для работы на машынку. У пэўны момант Ігнат пачаў гаварыць. «Гэты гад цёпленькі, сармак у яго поўныя касеты. Абліт ён не штукамі лічыць, а на вагу. Хітры, што той ліст. Нават шкельцы мае. А жыве, як свінья. Хатнія быццам п'яныя з голаду ходзяць. Адзежда ўся рыззё, у жабракоў лепшая будзе. 2 жонкі замарыў. А які пасаг за кожнай узяў. Цяпер 3-й раз ажаніўся. Самому пад 60, а шмару ўзяў 17-гадовенькую. Дзедам ейным можа быць. Такога толькі і браць». «Адкуль у яго такое багацце?» – зацікавіўся Ясь. «Ад першай жонкі яму застаўся млын і маёнтачак. Там ён добра нажыўся, другая звар'яцела, і на ёй ён хапануў нямала. Пасля пастаўкі ў войска. Сам разумееш, гандаль, шмандаль, махлярства, і пайшло-паехала. І ведаеш, такі багацей, акрадзеных коняў у старавіраў купляў. Там я з ім і пазнаёміўся. А мы здолеем яго зрабіць?» «Гэта ўжо на зыхер. Я ўсё абставіў 1-й клас. 100%. Ты толькі не асаромся», – сказаў Ігнат. Яны збочылі з шашы на палявую дарогу і каля 10-й гадзіны вечара падашлі да комплексу пабудоваў. Іх сустрэў зацяты сабачы брэх. Прыяцелі падашлі да ўваходу на шырокі двор фальварка. З ганка адгукнуўся злосны, крыху стрывожаны голас. «А хто там лазіць?» «Свае, Янак Нацэвіч з сабручком. Вітаем пана Баніфацыя». «Ага, зараз, пачакайце». Неўзабаве да веснічак наблізіўся высокі плячысты мужчына. На шворцы ён вёў сабаку. Ясь і Ігнат зайшлі на падворак і скіраваліся дадому. Іх суправаджаў канцэрт злых дварнякоў, што сядзелі на ланцугах у розных кутах пляцоўкі. Яны ўвайшлі ў вялікі пануры дом. З сенцаў, якія дзялілі хату на 2 часткі, гаспадар правёў іх у чыстую палову, дзе ён жыў з жонкай. Служкі жылі ў чорнай палове. Прыяцелі апынуліся ў вялікім памяшканні, з якога ў іншай пакоі вялі дзверы. У святле газавай лампы Ясь убачыў высокага, крыху згорбленага мужчыну. У яго была жорсткая рудая шэрсць і маленькія шпаркія вочкі. Апрануты ён быў у саматканы суконны гарнітур. Гаспадар з цікаўнасцю прыглядаўся да Яся. «Ды гэта і ёсць той майстар?» – спытаў ён крыху здзіўлены хлопцавай маладосцю. «Ён і ёсць. Нічога, што малады. Затое разумны за нас абодвух. Я ўжо паказваў яго работу. Лепшы ў Амерыцы не зробяць. А заўтра ён махане ўзорчык, каб вы, пане, самі ўбачылі, што гэта за інтарэс. Мільёны можна зарабіць». «Ну добра», – пацёр рукі гаспадар. «Вы, напэўна, без вячэры. Але што я вам дам есці?» «Вы за гэта не перажывайце», – супакоіў Ігнат. «У нас з сабою кілбаса і 3 бляшанкі шпротаў, і кмінаўкі пляшка ёсць. У нас не тое, што ў вас. Дзень папрацуем і $1000 у кішэні. Пачатак ужо ёсць. А што далей ад вас залежыць?
Можам супольна папрацаваць, усім хопіць. Место у вас пэўнае, гэта дакладна. Мінулым разам Ігнаць, робячы папярэднія захады да інтарэсу, прадставіў справу так. У Менск прыехаў малады хімік, які працаваў у Пецярбургу на манетным дваре і дасканала ведае тэхніку друкавання грошаў. Уцякаючы ад бальшавікоў, ён апынуўся тут ні з чым. Ігнат з ім пазнаёміўся, і хімік прапанаваў яму выраб фальшывых, а так насамрэч сапраўдных грошай. Бо справа тут у тым, што кожная банкнота настолькі насычаная фарбамі, што з яе можна зрабіць, адцягнуўшы частку фарбаў, яшчэ адну банкноту. Такім чынам, са 100-рублёўкі можна мець яшчэ адну 100-рублёўку, выкарыстоўваючы адпаведныя хімічныя сродкі. Паколькі курс царскіх грошай цяпер быў нізкі, планавалася рабіць адбіткі даляравых банкнот. Цяжкасць была ў тым, што малатыражная вытворчасць не аплачвалася, а для вялікага тыражу патрэбна было шмат аўтэнтычных купюр. Ігнат ужо папярэдне даў пану Баніфацыю новенькую 2-даляровую банкноту, як узор працы петэрбургскага тэхніка. Яе злёгку прамачылі гваздзікавым маслам. Пан Баніфацый уважліва аглядзеў банкноту і, хаваючы раздражэнне, сказаў: «Гэта ж, пане Ігнацій, вялікія грошы зрабіць можна». «Вядома», – адказаў Ігнат. «Толькі нельга справу расцягваць, бо хімікаты рэдкія, іх тут цяжка знайсці. Таму трэба адным разам махануць вялікую колькасць банкнот. З гэтай мэтай трэба купіць на чорным рынку як мага больш амерыканскіх купюр вялікага наміналу, мінімум 5-даляровых, а пажадана большых. На гэта трэба шмат грошай, таму я акурат шукаю чалавека, якіх бы мог гэта фінансаваць. Прыбытак мы падзялілі б так. Хіміку за работу 40%, я за пасярэдніцтва і дапамогу ў працы 20%, а той, хто дастане сапраўдныя купюры, таксама атрымае 40% прыбытку». Пан Баніфацый, сквапна гледзячы на банкноту перад сабою, сказаў: «А па іх не пазнаюць, што яны фальшывыя?» «Да ідзе там! Зрэшты, вазьміце самі гэтую купюру і абмянайце яе ў банке або ў менялаў. Без праблем. Такія банкноты зусім не фальшывыя. Хіба толькі ў будучым выявіцца, што пад адным нумарам 2 купюры, але калі тое будзе? Пра шмат гадоў, а можа і ніколі». Пан Баніфацый на момант задумаўся. «А гэты ваш хімік не падмане?» Ігнат рассмяяўся. «Бачу, што вы ўсер'ёз задумаліся. Купюра ляжыць на стале, што той бык. У нас было не шмат грошаў, таму я купіў 2 па 2 даляра і 2 па 5. Вы, пане, думаеце, што я дурны? Мяне б ён не правёў. Я сам прысутнічаў на пераверачным запуску. Гэта доўгая і цяжкая праца. Я бачыў кожную драбніцу, зусім дапамагаў. Пасля размяняў у адным банку 2-даляровую, у іншым 5-даляровую. Якія могуць быць сумневы? У мяне засталіся гэтыя 2 даляры, якія вы тут бачыце. Да яшчэ 5 ёсць». Ігнаць выцягнуў партманэ і паклаў на стол яшчэ 5 даляраў. Навюткая купюра пахла, як і тая, гваздзікавым маслам. Пан Баніфацый уважліва агледзеў і яе таксама. «А нічога, што яна смярдзіць. Глупства! Пакласці на некалькі гадзін у цёплую духоўку і выпарыцца», – адказаў Ігнат. «З тымі я так і зрабіў». Пан Баніфацый прыглядаўся то да Ігната, то да банкноты, штосьці абдумываў. Урэшце ён прыжмурыў левае вока і хітра сказаў: «А што, калі мы таго тэхніка ці хіміка ў лапці абуем? Тады можна яго долю між намі падзяліць. Вам было пажно 60%, а рэшта мая». «Я не разумею, што вы маеце на ўвазе», – Ігнат прыкінуўся здзіўленым. «Ну, вы яму дапамаглі, і, як вы гаворыце, бачылі, як усё гэта робіцца, дык нашто ён нам?» Гэтым разам Ігнату даў абурэнне. «Але ж гэта не ганарова, як так можна?» «Не ганарова, затое здарова, хе-хе-хе», – прарыпеў пан Баніфацый. «Я на такое не згодны», – урачыста абвясціў Ігнат.
Калі вы, пане, інакш жадаеце, то я буду вымушаны пашукаць іншага кампаньёна. Пан Баніфацый няшчыра рассмяяўся. Я проста жартаваў. Хацеў паглядзець, як вы да гэтага паставіцеся. Хай сабе і жартавалі, сказаў Ігнат. Зрэшты, без яго не абыдзешся, бо я ведаю толькі ход працы. А што за растворы і куды там што мазаць, то я ўяўлення не маю. Хацеў спачатку знайсці кампаньёна ў горадзе, а пасля згадаў вас, вы маеце знаёмствы сярод купцоў. Вам лёгка сабраць ці пазычыць любую суму. Чым больш, тым лепш. Пасля работы ім можна вярнуць тыя самыя грошы. Спыніліся на тым, што Ігнат павінен быў запрасіць хіміка з усімі прыладамі, каб супольна параіцца аб праведзенні работы. Цяпер акурат яны прыйшлі да пана Баніфацыя, каб усё вырашыць. Калегі дасталі з заплечніка пляшку гарэлкі, шпроты і кілбасу. «Хлеба ж вы нам ужо дасце», – сказаў Ігнат. Пан Баніфацый, якога распаліла перспектыва вялікіх прыбыткаў, прыдушыў сабе скупасць і вырашыў накрыць урачыстую вячэру. З суседняга пакоя ён паклікаў жонку. «Марыся!» У пакой увайшла маладая, прыгожая, фігурыстая жанчына. Ігнат перабольшыў з яе маладосцю. Ёй магло быць каля 20 гадоў. Яна была вельмі нясмелая. Не падымаючы вачэй, яна прывіталася з гасцямі. «Марыся, зробіш нам вячэру? Да гарэлачкі перш за ўсё. Яек не шкадуй, сала таксама. Дасі агуркоў і грыбоў. Там ёсць рыжыкі салёныя і не марудзь. А мы тым часам вып'ем пад шпроты», – сказаў Ігнат, выбіваючы рукой корак з пляшкі. Неўзабаве бутэлька была пустая. Пан Баніфацый разахвоціўся і дастаў з кішэні звязку ключоў. «Пачастую вас гарэліцай уласнага вырабу, пярцоўкай». У хуткім часе ён прынёс літровую пляшку самагону і закрасіў яго вішнёвым сокам. Яны пілі далей. Неўзабаве Марыся падала на стол яечню і закускі. Ясь, якому кабета вельмі спадабалася, запрасіў яе за стол. «А нядобра, пане Баніфацый, каб мы пілі, а ваша жонка нам прыслужвала, як кухарка». І ён стаў засцята піць за яе здароўе, заахвочваючы. Настрой паляпшаўся. Пан Баніфацый прынёс яшчэ літр самагону. Ён хутка напіўся і недарэчна балбытаў. Ясь разышоўся і пачаў пад сталом штурхаць Марысю нагой, а пасля злавіў на сабе яе шальмоўскі позірк і усмешку. Гэта зусім вывела яго з раўнавагі. Ён пачаў сачыць за жанчынай. Знайшоў зручны выпадак, калі яна выйшла ў кухню, каб схапіць яе ў сенцах. Ён моцна абхапіў яе і прагна пацалаваў. Маруся палала. «Пусці, мілы, пусці, стары мяне заб'е. А калі я не магу, я не засну». Праз момант Марыся пачала шаптаць. «Яны хай п'юць, ты шмат не пі. Як сябр засне, вылазь у акно і прыходзь да мяне. Акно наступнае, будзе адчынена. Цяпер ідзі хутчэй, бо стары ачомаецца». Марыся вярнулася ў кухню, а я зноў, быццам з падворка вярнуўшыся, далучыўся да хаўруснікаў. Падахвочваў іх піць, а сам спрытна прапускаў тосты. Толькі цяпер пан Баніфацый пазбыўся скупасці. На стале апынулася пляшка фірмовай рабінаўкі, пасля каньяк. З'явіліся сухія кілбасы, вяндліна, масла. Па поўначы Ігнат і гаспадар дома былі зусім п'яныя. Кулікоўскі спяваў «100 лят» у гонар гаспадара. Пан Баніфацый хваліўся багаццем. «Ты думаеш, калі я ў даматканым хажу, то ў мяне добрае адзення няма, а? Ды мне пляваць. Як захачу, то цэлую вуліцу ў Менску куплю. Фабрыку пастаўлю. Што захачу, то і зраблю. Ось так». Ігнат яму падтакваў. Ясь даліваў яму кілішкі і час ад часу шматзначна паглядаў на Марысю, якой некалькі выпітых чарак кінуліся агнём на твар, запаліўшы і без таго прыгожыя вочы.
Ясь распрануў і паклаў спаць абсалютна п'янага спадарожніка, пасля адчыніў акно, што выходзіла ў сад. З суседняга пакою даносіўся гучны храп Баніфацыя, які ўжо чвэрць гадзіны таму пайшоў спаць. З даступнага пакоя, праз яшчэ адно зачыненае Марысіна, як я згадваў акно, падаў у сад доўгі прастакутнік святла. Ясь паціху вылез у сад і падышоў да акна. У святле лампы ён убачыў Марысю, якая мылася ў пастаўленай на слончык мядніцы, павярнуўшыся да яго бокам. Ясь з асалодай назіраў за аголенай прыгожай жанчынай, якая, не падазраючы, што за ёй назіраюць, паводзіла сябе абсалютна свабодна. Гэта яшчэ больш павялічыла прывабнасць яе фігуры. «Хай бы яна адчыніла в акно», – думаў Ясь. «Калі не адчыніць, пагрукаю». Жанчына выцерлася ручніком і паставіла лямпу так, каб выразна бачыць сваю фігуру ў люстры. Ён убачыў, што Марыся дастала з шуфлядкі маленькую пляшачку і коркам датыкалася твару, грудзей і плячэй. «Парфюміца», – падумаў Ясь і згадаў Марусю Лобаву, першую сваю каханку. Цяпер Ясь быў упэўнены, што акно адчыніцца. Маруся уважліва аглядзелася з усіх бакоў у люстры. Яся гэта раздражняла. Чаго ж яна марудзіць? Урэшце, пасля даўжэйшага агляду зброі перад люстэркам, Марыся надзела начную кашулю і расчасала валасы. Потым яна падашла да акна і адчыніла яго. Ясь знянацку схапіў жанчыну за руку, а пасля жвава забраўся ў пакой. Ён пачаў цалаваць Марысю. Тая ахвотна прыймала яго пяшчоты. Неспадзявана яна сказала: «Ці да сябе, распраніся, пасля вяртайся, каб тут не было тваіх рэчаў, і замкні дзверы на ключ». Ясь вярнуўся ў свой пакой, спешна распрануўся і вярнуўся да Марысі. З раніцы пасля сняданку таварышы наладзілі ліпавую лабараторыю. Ход дзеяння быў прадуманы і абмеркаваны ў горадзе. Галоўную ролю ў сённяшняй рэпетыцыі гралі дзве двухдаляравыя амаль новыя купюры. У горадзе іх намачылі, склалі разам і адпрасавалі, каб загіны былі аднолькавыя. Яны былі з ідэнтычнымі нумарамі. Для гэтага з вялікай колькасці купюр знаёмага менялы былі выбраны дзве найбольш падобныя адна да адной нумарамі. А розніцу ў лічбах выправілі з дапамогай тушы, ператварыўшы на адной з купюр тройку ў васьмёрку, чацвёрку ў адзінку і дзявятку ў нуль. І крыху паскробшы лязом. Даляр з аўтэнтычнай нумарацыяй уклалі паміж двух кавалкаў чыстай паперы такога ж памеру. Ясь загадаў пану Баніфацыю распаліць агонь, каб духоўка была цёплая. Пасля загрузіў туды купюру, размешчаную паміж дзвюма з жалезнымі пласцінкамі з паперай. «Гэта павінна ляжаць у цяпле 2 нядзелі», – сказаў Ясь, зірнуўшы на гадзіннік. Цяпер хлопец дырыжыраваў працы, а Ігнат паслухмяна і старанна выконваў яго загады. Пан Баніфацый быў усхваляваны незвычайнымі дзеяннямі, якія адбываліся на яго вачах, і ўрачыстымі тварамі сваіх калег. «Шкада, што няма больш купюр», – сказаў Ясь. «Не люблю пустых запускаў. У мяне замала некаторых сродкаў». «Таму не трэба іх пераводзіць», – сказаў пан Баніфацый. «Я толькі хачу паказаць вам прынцыпы маёй працы, каб вы маглі мне давяраць». «Ніякіх сумненняў», – адказаў гаспадар. «Я ж бачыў вынікі». «Добра», – сказаў Ясь. «Часу ў нас шмат, зробім невялікі пробны запуск. Зрэшты, я хачу паспрабаваць, наколькі моцны новы сродак. Ці ёсць у вас нейкая навейшая царская купюра?» «Вядома, ёсць». Пан Баніфацый адразу ж прынёс Ясю некалькі банкнот. Ясь выбраў з іх 10-рублёвую і ўзяўся за працу. Ягоная лабараторыя выглядала імпазантна. Розныя бутэлечкі з каляровымі вадкасцямі, пэнзлі, валкі, шкляныя металічныя пласцінкі, нажы і нажнічкі, ніткі, вата. Пачэснае месца займала бляшаная скрынка з 2 валкамі. Менавіта гэта і была цудоўная машынка.
Праца на машынку выконвалася розным чынам у залежнасці ад наяўных прыладаў і вынаходніцтва аферыстаў. Агульны прынцып быў толькі адзін. Выбіраўся цёплы кліент, якому прапаноўвалі рабіць грошы, даводзячы, што з адной купюры можна атрымаць дзве. Сэнс у тым, што ахвяра павінна назбіраць як мага больш купюр. Пасля з імі праводзяцца разнастайныя маніпуляцыі так, каб гэта зрабіла ўражанне. Іх круцяць у машынцы, мажуць, абкладаюць паперай. Напрыканцы акцыі аферысты звычайна знікаюць, пакідаючы ахвяру з наказам пільнаваць машынку, а часам загружаюць падрыхтаваны для справы пачак у духоўку або печ. Потым іх ахоплівае трывога. Гадзіннік спыніўся і пачак задоўга трымалі ў печы. Як мага хутчэй яны дастаюць усё і знаходзяць унутры попел. Аферысты лаюцца, сварацца, адчайваюцца, і, здараецца, сам пацярпелы шкадуе іх, а часам прапануе паўтарыць спробу. Тады кліента стрыгуць двойчы. Такія справы звычайна праходзяць беспакарана, бо ахвяра баіцца нават паведаміць у паліцыю пра свае страты, панесеныя такім незвычайным чынам. Паколькі удзел у падробцы грошай неаспрэчны. Аферысты не заўжды працуюць такім прадуманым і дэталёвым чынам, як Яся і Ігнат, якія хацелі зрабіць усё назыхер, бо карась быў цёплы і улоў меўся быць добры. Ясь у прысутнасці пана Баніфацыя памазаў 10-рублёвую мікалаеўскую купюру гваздзікавым маслам. Пасля абклаў яе з двух бакоў чыстай паперай. Потым паклаў усё разам на стальную пласцінку і даволі доўга з сілай вадзіў па паперы цвёрдым валікам. Калі ён дастаў купюру, на паперы засталіся бледныя, але выразныя каляровыя сляды купюры у люстэрным адбітку. «Бачыце?» – сказаў Ясь. «Нават з дапамогай аднаго гэтага сродку, без далейшых маніпуляцый і прагравання, выразна відаць адбітак купюры. Пасля ўсярэдзіну кладзём паперу, падрыхтаваную для купюр, і зноў усё ідзе ў працу. Праца цяжкая і патрабуе цярпялівасці, але вынік заўжды верны». Далей Ясь патлумачыў, што даляры склейваюцца з двух адбіткаў, а ўсярэдзіну дадаюцца кавалачкі шаўковых каляровых нітак. Водныя знакі робяцца адмысловым стальным валком пасля ўвільгатнення купюры адпаведным сродкам. Пан Баніфацый быў зачараваны. У яго не было ніякіх сумневаў, і ён з захапленнем глядзеў на гэтага маладога чараўніка. Упершыню ў жыцці ён сустрэў чалавека, якому імпанаваў. І гэта такі смаркач. «Колькі купюр вам трэба?» – пытаў ён у Яся. «Як найбольш, бо раствораў у мяне мала. Некаторых нідзе і не знойдзеш. Мне няма розніцы, ці зрабіць адной купюру, ці 100, ці 1000, бо вы ж разумееце». І Ясь пачаў блытанае тлумачэнне тэхналогіі гэтай працы, у якой найважнейшую ролю граў сродак для замацавання колеру, якога было вельмі мала. «Сродку для змягчэння колера ў мяне досыць, яшчэ на некалькі разоў, і для выцягвання таксама. Але найгорш, што з растворам для замацавання. Яго ў мяне вось столькі». Ясь паказаў пану Баніфацыю бутэлечку, у якой было крыху вадкасці бурштынавага колеру. Проста заварка ад гарбаты. Пан Баніфацый сказаў: «Грошай у мяне ні рубля няма. Адны страты нясу. І слугі крадуць, і падаткі. Але на такі інтарэс магу пазычыць». Ігнат шматзначна падміргнуў Ясю, а рыбка клюнула. Вырашылі, што пасля абеду пан Баніфацый з Ігнатам паедуць у горад, каб сабраць грошы і купіць як мага больш даляравых купюр. Вернуцца, як толькі вырашыць справы. Ігнат павінен быў дапамагчы скупаць купюры. Гаспадар распарадзіўся Марысе пра добры абед, а прыяцелі выйшлі ў сад па фруктовы дэсерт. Тым часам пан Баніфацый зашыўся ў сваім пакоі і замкнуў дзверы на ключ. З самых разнастайных сховаў ён даставаў куфэрачкі, скрынкі, рулоны і пачкі з каштоўнасцямі і грашыма. Пан Баніфацый меў амаль 3000 даляраў купюрамі, але яго апанавала скавапнасць, і ён вырашыў купіць яшчэ як мага больш,
Для гэтага трэба было прадаць трохі золата або брыльянтаў. З золатам пану Баніфацыю асабліва цяжка было расставацца. Ён вырашыў прадаваць брыльянты, але ўзяў з сабою шмат залатых мікалаеўскіх манет. Пасля добрага абеду Ігнат і гаспадар паехалі ў горад на элегантнай брычцы. Ад'язджаючы, пан Баніфацый сказаў Марысе ў прысутнасці Яся: «Глядзі, каб госцю ані ў чым нястачы не было, бо скуру спушчу». «Стараюся, як магу», апусціўшы вочы, адказала жанчына. Ясь усміхнуўся. Увечары Ясь і Марыся павячэралі і вельмі рана пайшлі спаць. Успаміны пра пяшчоты мінулай ночы агарнулі іх новымі жаданнямі. Калі яны былі ўжо разам, Ясь праз некаторы час спытаў: «Чаму ты выйшла замуж за такога гідкага дзеда?» «Хіба я па добрай волі? Бацькі прымусілі. Я ўтапіцца хацела, а цяпер вырашыла ўцячы. У мяне брат у Гомлі, жанаты, машыніст на чыгунцы. Я яму пісала, як мне кепска. Брат мяне вельмі любіў, напісаў, каб я прыязджала, што жыве ён добра. За жонкай яму далі дом і сады, ён задаволены. Хутка я туды паеду». «Можа, даць цябе грошай на дарогу?» «Не, не трэба. Я сабрала столькі, што мне хопіць. Я як стары не пільнаваў, то я на чорны дзень пазбірала. Ведала, што доўга не вытрымаю. Ты чуў, што ён маці сваю з дому выгнаў? На жабрачым хлебе жыве. Такі ж мінда». Мінуў яшчэ адзін дзень і трэцяя, поўная эмоцый ноч. Ігнат і гаспадар вярнуліся толькі апоўдні. Па абедзе яны замкнуліся ў лабараторыі і ўзяліся за працу. Гаспадар паклаў на стол тоўстую звязку купюр. Там было 11 500 даляраў. «Вы зірніце, раптам тут ёсць нядобрае». Ясь агледзеў грошы і прыйшоў да высновы, што для работы падыходзяць усе. І праца закіпела. Ясь і Ігнат рэзалі паперу па памеры даляравых купюр. Пасля Ясь пачаў рыхтаваць хімікаты. Надвечоркам усё было гатова. На машынкі ляжаў пахкі пачак паперы, сціснуты двумя дошкамі. Пан Баніфацый не падазрываў, што другі пачак, ідэнтычны з тым, у якім былі даляры, у ягоную адсутнасць, кліента выправілі па оцтную эсэнцыю, быў схаваны пад падушкай на Ясевым ложку. Была 7 гадзіна вечара. Ясь сказаў: «Гэта павінна паляжаць так цягам 3 гадзін, а пасля мы паглацем усё на 12 гадзін у духоўку». Распалілі агонь, каб разагрэць духоўку, і прыняліся за вячэру, якую і гэтым разам шчодра залівалі алкаголем. Пасля вячэры а 10 вечара Ігнат урачыста прынёс машынку і змясціў яе ў духоўку. «Не загорача будзе?» – спытаў ён у Яся. Хлопец засунуў у духоўку руку. «Не, у самы раз». Ігнат звярнуўся да гаспадара. «Добра было б, каб хтосьці з нас тут спаў. Самі разумееце, пане гаспадар, 23 000 даляраў. Гэта вам не пальцам пераківаць». «Канешне, канешне», – сквапна падтакнуў пан Баніфацый. «Я акурат пра гэта думаў». «Можна прынесці сюды ложак», – прапанаваў Ясь. «Навошта?» – сказаў пан Баніфацый, падстаўляючы да печы крэсла. «Я тут і так пасяджу. Мне спаць зусім не хочацца». «Калі вы так лічыце», – адказаў Ясь. «Толькі, калі ласка, абудзіце нас да 10, або о 10 самі дастаньце ўсё з духоўкі». «І ўжо будзе гатова?» «Дакладна», – адказаў Ясь. «Дабранач», – адказаў пан Баніфацый. Прыяцелі скіраваліся ў свой пакой, а пан Баніфацый застаўся вартаваць скарб і адчайна абдумваў, як бы яму аднаму завалодаць ім. «Проста выкіну смаркачоў за дзверы і прыгражу паліцыі», – вырашыў урэшце пан Баніфацый. Тым часам калегі паціху пралезлі праз акно ў сад, адтуль праз паркан выбраліся на дарогу да тракту. Яны неслі з сабой 11,5 тысячаў даляраў. У дадатак я снёс успаміны аб пяшчотах сваёй выпадковай каханкі.
А на хутары заставалася адчыненым акно Марысінага пакоя. Яна не ведала, што я сёння сыдзе. І сядзеў ля духоўкі пан Баніфацый, пільнуючы складзеныя ў машынку шматкі паперы.